Віншаванне з новым 2022 годам у цяжкім часе. Усім беларусам, якія схоплены ў палон прамаскоўскім рэжымам і кінутыя ў турму за краты на пакуты і здзек, за тое, што яны беларусы, і тым, што пад чужой уладай жывуць у турме без кратаў, зычу ў новым 2022 годзе убачыць Беларусь вольнай і быць у свабодзе. Трымайцеся і мужайцеся, мацуйцеся духам. Беларусь ведае пра вас і не забудзе гісторыя барацьбы за волю і вольную нацыю. Ёсць за кратамі розныя людзі, нават тыя, што блудзілі ў Расіі і спадзяваліся на Маскву. Але Масква іх здала цемрашалу, бо маніпулявала і гуляла ў свае інтарэсы. Дзеля гэтых вязняў скажу: сябры, братове, вы беларусы, за вами наш беларускі род. Кідайце глядзець на Маскву. Расія наш вораг, вораг свабоды і ўсяго чалавецтва. З Масквою нельга дружыць, бо яна рыхтуе нам народную смерць. З Масквою трэба змагацца, бо толькі змагаючыся пераможам зло. Беларусь – наша святая зямля. Шануйма нашу зямлю і свабоду. Шануйма нашу вялікую беларускую мову. Наш хрыстовы бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Вяртаймася да вытокаў, да нашых карэнняў, да нашай народнай сутнасці і вялікай культуры. Гаварэм па-беларуску ўсюды, дзе мы ёсць. Любем нашу айчыну і наш народ. Не аддавайма яго на рабунак і здзек маскоўскай ардзе. Тыя, што хлусяць народу і за юдавы грошы хваляць чужых, тыя, што наклікаюць бяду на краіну ды кажуць, што Пуцін мудрэц і Расія ім друг, гэта здраднікі нацыі, якія набліжаюць вайну, клічуць гора людзей і расейскі захоп. Зычу ўсім, каб вайны не было. Але мы бачым, як рыхтуюць яе падпальшчыкі вайны, маскоўскія тэрарысты. Бачым, як пры дапамозе здраднікаў плануюць завесці атамную зброю ў Беларусь і падставіць народ на знішчэнне. Бачым, як рыхтуюць напад на Украіну, як хочуць уцягнуць Беларусь у вайну. І цяпер маё рэалістычнае канкрэтнае навагодняе пажаданне. Беларусы, рыхтуймася да абароны айчыны. Будзьма гатовыя да супраціву рускім акупантам. Рыхтуймася да партызанскай вайны. Калі першым чынам трэба будзе знесці ненавісны прадажны антынародны рэжым. Хай шчасціць нам Бог. Калі два злачынцы-тэрарысты паспрабуюць уцягнуць наша войска ў вайну супраць Украіны, вайскоўцы, памятайце, ніхто не павінен страляць па ўкраінцах і ў бок Украіны. Пераходзьце на бок украінцаў цэлымі вайсковымі аддзеламі. Стварайце салдацкія камітэты. Пра расейскіх афіцэраў, што будуць гнаць вас супраць украінцаў, судзіце па законах ваеннага часу. У вас будзе зброя, танкі і амуніцыя. Паварочвайце зброю супраць акупантаў і іх халуёў. Калі пуцінскія тэрарысты пачнуць вайну, яна стане ім гробам. Беларускі нацыянальны ўрад, які рыхтуецца і заступіць пасля ліквідацыі рэжыму, вызваліць з турмы ўсіх незаконна асуджаных беларусаў, выплаціць ім кампенсацыю і забяспечыць медыцынскую рэабілітацыю здароўя. Будзе спынена акупацыя і антыбеларуская палітыка.
Будзе адноўлены суверэнітэт, вернута законнасць і праца. Будуць вернуты з выгнання беларускія лекары. Будзе забяспечана медыцына для народа у час пандэміі. Сотні тысячаў беларусаў, выгнаных варварамі рэжыму, вернуцца з-за мяжы ў бацькаўшчыну, уз'яднаюцца з сем'ямі, стануць гаспадарамі сваёй шчаслівай айчыны. Зычу здзяйснення гэтай перспектывы для ўсіх беларусаў у новым 2022 годзе. Віншую ўсіх з Новым годам надзеі і перамен. Слава айчыне! Жыве Беларусь!